Дунін Марцінкевич это такі тэатральны стендап, да? Гэта віды праграма давай пажэнімся. Пінская шляхта як нап'ецца, то напэўна падзярэцца. Мікалай Гусоўскі, які на лацінскай мове напісаў сваю паэму. Ён чый пісьменнік? Пісьменнік Рымскай імперіі. Дунін Марцінкевич гэта чаканне з мема, а Янка Купала это рэальнасць. У той сітуацыі, у якой мы апынуліся, мусім быць хамякамі. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, шаноўныя! З вами Марына Казлоўская, выкладчыца літаратуры. І таксама тут Дар'я Белькевіч, паэтка і арт-менеджерка. І сёння мы размаўляем пра Дуніна Марцінкевіча. Ого, прачытала я. Прачытала біяграфію. Уразілася. Напэўна, больш, чым творамі. Марына, можа, ты раскажаш пра тое, як Дунін Марцінкевіч прыдумляў сваё паходжанне, каб даказаць, што ён там са шляхты, ці адкуль ён там быў? Насамрэч, жыццё Дуніна Марцінкевіча, крамольную рэч скажу, але нашмат цікавейшае ці раўназначнае ягоным тэкстам. І мне здаецца, што калі у нас з'явіцца сапраўдны беларускі кінематограф і беларусы на Беларусьфільме будуць здымаць серыялы, то Дунін Марцінкевіч можа стаць добрай такой крыніцай для натхнення і для таго, каб зняць файны, авантурны, махлярскі серыяльчык. Але ты маеш на ўвазе як бы яго жыццёвы шлях. Так, з нагоды яго біяграфіі. Бо пачнём спачатку. Вінцэнт Дунін Марцінкевіч, да? І аказваецца, што можа быць і не Дунін. А хто? Гэта дэтэктыўная гісторыя, і падрабязней пра гэтую гісторыю можна пачытаць у кнізе, напісанай архівістам Змітром Драздом «Таямніцы Дуніна Марцінкевіча». Вельмі рэкамендую вам гэтую кнігу, калі яна вам даступная ў Беларусі. Уласна, даследчык Дуніна Марцінкевіча спрабуе па архіўных дакументах аднавіць яго біяграфію, таму што біяграфія пісьменніка ў 19 стагоддзя звычайна вельмі цьмяная. Мала што захавалася, такія былі абставіны, што аднавіць усё па днях, па гадах не вельмі выпадае. І, уласна, што мы ведаем пра Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча? Што падпісвацца Дуніным ён пачаў толькі ў 1838 годзе. А навошта ён гэта зрабіў? Якія ў яго маглі быць матывы для гэтага? Сёння мы будзем размаўляць вельмі многа пра пінскую шляхту і, ў прынцыпе, пра шляхту і пра тое, што адбывалася з дваранствам. І калі трошкі адкаціць назад, то што атрымліваецца? Напрыканцы 18 стагоддзя мы трапляем у склад расійскай імперіі, дзе ёсць сваё дваранства, дзе ёсць шляхта, якой гэта не вельмі падабаецца, таму што тут утварылася канкурэнцыя і нейкім дзіўным чынам не заўважыўшы. Яны, назовём гэта мякка, страцілі сваю дзяржаву. І, уласна, гэта новая ўлада з шляхтай, якая бунтуе, якая пачынае паўстанне, якая пляце закалаты, спрабуе нейкім чынам справіцца. У тым ліку паменшыўшы яе колькасць. І пачынаецца такі працэс, які называецца разбор шляхты. То бок у нейкі момант шляхціцы, дваране мусяць даказаць сваё шляхецтва. Калі яны не здольныя гэта даказаць на падставе архіўных дакументаў, выпісак з розных дзяржаўных дакументаў, з розных метрык, прадаставіць сваё дрэва радаводнае, то яны пераходзілі ў склад ці мяшчан, ці дзяржаўных сялян. Адсюль вось, да, гэтая страшная праблема, ай-яй-яй, мяне назвалі мужиком, альбо ў некаторых выпадках нават прыгонных. І, адпаведна, ты быў шляхціц, на загародзе роўны ваяводзе, у цябе герб, усё гэта вот, нават калі ў цябе 3 курыцы ў падпарадкаванні, а на выхадзе ты хопа і прыгонны. Але па сутнасці матэрыяльна яны нічога не набывалі і нічога не страчвалі ад таго, што яны маглі перайсці як бы нейкі іншы клас. Калі ты прыгонны селянін, іншыя абсалютна законы пачынаюць у дачыненні да цябе дзейнічаць. І апрача таго, што гэта быў гонар, былі праблемы ў цябе і в плане тваёй свабоды. І даказаць шляхецтва было вельмі важна. Дунін Марцінкевіч гэтым займаўся за грошы, бо ў 30-е, калі гэты працэс пачаўся, вельмі актыўна ў Мінску працаваў такі злачынны сіндыкат, які дапамагаў
Падрабляў дакументы, які так? падрабляў дакументы для Дунін таго... Марцінкевіч падрабляў дакументы. Я вось ад гэтага факту проста валасы дыбам. Класік беларускай літаратуры. Ён нават за падробку дакументаў на мінутачку сядзеў тыдзень на валадарцы ў пясчалаўскім замку. То бок было ў яго некалькі адсідак, адна з іх вось гэта за падраблянне дакументаў. У яго была вельмі файная проста пасада у 1830-е гады, бо ён працаваў у мінскай рамана-каталіцкай духоўнай кансісторыі і меў доступ да розных метрык. У яго была пячатачка падробленая каралёў Рэчы Паспалітай, і карацей там быў наладжаны бізнес, якім ён скарыстаўся, у прынцыпе, і ў дачыненні да самога сябе. Вот калі з Вінцэнта Марцінкевіча стаў Вінцэнтам Дуніным Марцінкевічам, і цалкам мае на гэта права, таму што ён расійскай уладзе даказаў, што ён Дунін. У адным са сваіх тэкстаў ён пісаў пра тое, што мой герб, мы ведаем, што гэта герб лебедь, мой герб такога роду, што ён налічвае 12 ваяводаў, але гэта вялікі міф, бо ён сябе да гэтага герба прыпісаў, не да герба, а да роду прыпісаў, да роду Дуніных, які паводзіцца там з 12 стагоддзя і гэтак далей, што гэта было панты. Бо архівісты лічаць, што да заснавальніка роду Дуніных датчан ён не мае ніякага дачынення, але дакументамі, створанымі сваімі ўласнымі рукамі, ён гэта давёў, і з 38-го года пачаў падпісвацца Дунін Марцінкевічам. Дунін гэта такі прыдомак, які раней выкарыстоўваўся для таго, каб ці адрозніваць цёзак між сабой, ці даводзіць, што вот у цябе такі старажытны род. Ну, файна ён, канешне, уладкаваўся, атрымліваецца. Іншым прыкрылі. Ну, так бывае, это жыццё. Так. Але я ўсё яшчэ чытала, што там таксама крыху незразумела, дзе ён ўсё ж такі вучыўся, і што нейкую інфармацыю ён сам прадастаўляў, і гэта таксама вялікае пытанне, ці вучыўся ён там дзесьці, пра што ён казаў. Міф гаворыць пра тое, што ён спрабаваў стаць доктарам ці ў пецярбургскім, ці ў віленскім універсітэце. Для яго гэтыя памкненні скончыліся ў зале анатамічнага тэатра, бо калі перад ім пачалі у навучальных мэтах анатаміраваць труп, ён страціў прытомнасць, не вытрымаў гэтага відовішча. Ну і, уласна, медыцынскі факультэт на гэтым скончыўся. А што пачалося для яго, калі скончыўся медыцынскі факультэт? Ведаем, што ён быў памочнікам каморніка, і вялікая частка яго жыцця, і гэта вельмі каштоўна для 19 стагоддзя, была звязаная з Менскам. Мы у нашым выпуску, які быў прысвечаны Купалу і тутэйшым, разважалі пра тое, у які момант з'яўляецца Менск у прасторы беларускай культуры. І вось Дунін Марцінкевіч адзін з тых аўтараў, які хадзіў па менскіх вуліцах, калі гэта яшчэ не было мейнстрымам. І, уласна, дзякуючы ягонаму жыццю мы можам паспрабаваць аднавіць сабе, як у 19 стагоддзі Менск выглядаў, што там было, як яно вялося. І вось ён спрабаваў рабіць сваю кар'еру ў Менску, у судзе, пасля ў рымска-каталіцкай кансісторыі, у тэатры. Слухай, а ён жа яшчэ падтрымліваў паўстанне Кастуся Каліноўскага. То бок гэта было да таго ці ўжо пасля? А, пасля ж яго ўжо ўсё, яго была хатняя хімія. Ну так, ён вялікую колькасць свайго жыцця, недзе там з пачатку 60-х гадоў, калі ён жыў у фальварку Люцынка, знаходзіўся пад наглядам паліцыі. Ну, па сутнасці, каб нашым слухачам было зразумела, так, гэта хатняя хімія. І, складана сабе ўявіць жыццё чалавека, які знаходзіцца пад наглядам больш за 15 год свайго жыцця. Яму забаронена выязджаць, за ім сочаць, але пры гэтым... Але ён доўга пражыў, па-мойму, 76 гадоў. І пры гэтым ён умудрыўся там яшчэ заснаваць школку прыватную, і ў гэтую школку хадзіў будучы пісьменнік Ядвігін Ша, які пакінуў успаміны пра тое, што там дзе адбывалася ў гэтай самай школцы. То бок, не зважаючы на абставіны свайго жыцця, ён яшчэ ўсё-ткі спрабаваў нешта важнае, тое, што адпавядала ягоным каштоўнасцям, рабіць. Калі казаць пра паўстанне пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага, мы дакладна не ведаем, ці ўдзельнічаў у гэтым паўстанні непасрэдна Дунін Марцінкевіч, але за меркаваны ўдзел у
гэтым паўстанні ён амаль год правёў у Астрозе, а яго дачка Каміла была высланая за ўдзел у паўстанні і на досыць доўгі час яна там досыць позна вярнулася ў Беларусь. Ну, то бок ён быў усё-ткі чалавекам такіх дэмакратычных, назовём гэта так, каштоўнасцяў, то бок ён быў, калі ў катэгорыях паўстання разважаць чырвоным, і меркаваць пра гэта мы можам па тым, як ён выхаваў сваіх дзяцей. Цікава так, што ён вельмі такі актыўны і дапамагаў там шляхце пацвердзіць і кагосьці наадварот вывесці ў шляхту. Удзельнічаў меркавана, але хутчэй за ўсё ў паўстанні. Там стварыў школу, нават калі ўжо жыў пад наглядам паліцыі, і стварыў тэатр. Вось пісаў п'есы і стварыў тэатр. Яго можна, Дуніна Марцінкевіча, назваць заснавальнікам беларускага тэатра? З вялікай долей верагоднасці так мы можам яго назваць заснавальнікам беларускага тэатра. У яго у фальварку Люцынка быў сялянскі тэатр, і вось калі чытаеш ідылію, здзіўляе на пачатку, што гэта п'еса, якая пачынаецца з таго, што на сцэну выходзіць хор сялян. Ты уяўляеш сабе, ну я прынамсі уявіла сабе антычны тэатр, і гэта там, не ведаю, міфалагічны хор, які пачынае дзею. І ўласна так у яго гэта ўсё выглядала. Калі ідылію ставілі ў менскім тэатры, то ён сваіх гэтых сялян прывёз у Менск, і яны на сцэне разам з ім, з яго дзецьмі пачыналі вось гэтую самую справу. Так, ён пісаў для тэатра, ён страшна гэта любіў, сам выступаў на сцэне ў амплуа Навума Прыгаворкі. Ёсць такі персанаж, які там сыпе направа і налева гэтымі прыказкамі, прымаўкамі, так што проста робіцца часам млосна ад гэтага ўсяго, да? Што чалавек не можа. Это перадоз проста прыказак і прымавак, але тым не менш. Ой, я зацаніла. Я ўвогуле зразумела, што я часта выкарыстоўваю нейкія выразы і не ведала, што гэта з твораў Дуніна Марцінкевіча. Тыпу дзіця горкае, там, калі хтосьці вельмі інфантыльна сябе паводзіць. Неведанне, няхрэшанне. Ну, магчыма, але, напэўна, зафіксаваў жа ён гэта. Я больш не чытала, дзе такі выраз. Вось. Ну, для мяне гэта першы раз, калі я сустрэла гэты выраз, які, здаецца, са мной ўсё маё жыццё, менавіта ў яго п'есе. Ну, ён пачынальнік такога музычнага тэатра, таму што вот яны разам са Станіславам Манюшкам придумалі беларускую оперу, то бок ён такі майстра вадывільнага жанру. Мне, шчыра кажучы, у творчасці Дуніна Марцінкевіча не стае сур'ёзных, назовём гэта так, жанраў, і таму я таплю за Янку Купалу, які да гэтай сур'ёзнасці прыйшоў, бо Дунін Марцінкевіч — это такі тэатральны стендап, да? Гэта праграма «Давай пажэнімся», вот, якая такая разлічаная на такога сярэднестатыстычнага вельмі. У мяне было ўражанне, калі я дачытала ідылію і пінскую шляхту, што Дунін Марцінкевіч — гэта чаканне з мема, а Янка Купала — это рэальнасць. Можа быць і так. Вось так яны неяк функцыянуюць у маёй галаве. Што важнае, мы можам пра яго сказаць, што ён чалавек, які паслядоўна пачаў звяртацца ў сваіх тэкстах да беларускай мовы, бо, як мы памятаем, з 19 стагоддзя на беларускім матэрыяле філаматы пісалі балады, паэмы, вершы, але пісалі гэта па-польску, бо польская мова ў 19 стагоддзі была такой мовай літаратуры на беларускіх землях. Зразумела, што не Дунін Марцінкевіч прыдумаў першым пісаць па-беларуску, але ён рабіў гэта вельмі паслядоўна, бо ідылію мы чытаем у перакладзе, зрэшты, як і пінскую шляхту, і ў гэтым перакладзе не зусім відавочна, што яна дзвюхмоўная. І сяляне ў гэтай п'есе размаўляюць па-беларуску, а паны размаўляюць на літаратурнай мове таго часу, яны размаўляюць па-польску. І, ўласна, у Марцінкевіча была клёвая бізнес-мадэль. Ён такі ўсё-ткі чалавечак быў з такой прадпрымальніцкай жылачкай, і калі ён выдаваў свае зборнікі, то выдаваў іх беларускія і польскія тэксты пад адной вокладкай. Нормально. Калі ты хочаш купіць па-беларуску, ты купляеш адну і тую ж кніжку, тое самае, калі ты хочаш чытаць па-польску. У яго была такая бізнес-мадэль, якая ў нейкі момант прагарэла.
Слухай, вот, дарэчы, цікавае пытанне пра тое, што Дунін Марцінкевіч пісаў па-польску, і мы можам гэтыя творы унесці да беларускай літаратуры. То бок гэта беларуская літаратура ці якая это літаратура? Гэта вельмі балючае пытанне і такое вельмі дыскусійнае пытанне для беларусаў, бо не адна дзіда была зламаная ў абмеркаванне, што такое нацыянальная літаратура і ці мусіць беларуская літаратура быць напісана выключна па-беларуску, а калі яна напісана па-руску. А Светлана Алексіевіч яна чыя? А Саша Філіпенка ён чый пісьменнік? А тое, што напісана... А Эліза Ажэшка, да? яна мае да нас дачыненне ці не? Ой, ведаеш, у Фейсбуку нядаўна разгарэлася дыскусія пра беларуска-аргентынскую аўтарку, якая напісала раман на гішпанскай мове і за свой гэты рукапіс атрымала прыз у 30 000 еўра, і гэта быў раман пра Чарнобыль і эміграцыю, але напісаны беларускай на гішпанскай мове. І калі адзін паблік пра беларускую літаратуру запосціў гэтую навіну, пачаліся каментары, што якое дачыненне гэта мае да беларускай літаратуры. Чаму я бачу навіну вось у гэтым пабліку? Ну і там розныя такія таксама іншыя каментары пра тое, што гэта ўжо не лічыцца беларускай літаратурай. Гэта вельмі дзіўная такая пазіцыя. Беларусы, у прынцыпе, вельмі любяць аддаваць усё сваё. Мікалай Гусоўскі, які на лацінскай мове напісаў сваю паэму, ён чый пісьменнік? Пісьменнік Рымскай імперіі. Да? І ты што атрымліваецца з гэтага ўсяго? Мне здаецца, я як сапраўдная спадчынніца беларускай сялянскай сям'і лічу, што самае галоўнае гэта ўсё ў дом. Цягнуць все, што ёсць, а там разбяромся, навошта яно нам патрэбнае, ці патрэбнае наогул. Да? Я вот лічу, што мы у той сітуацыі, у якой мы апынуліся, мусім быць хамякамі. Чый Адам Міцкевіч? Наш. Чый Францыск Карына? Не па-беларуску пісаў. Наш. І гэтак далей. Адпаведна, калі гэта тэкст, які мае дачыненне да Беларусі, тэматычна, калі ён адлюстроўвае нацыянальную свядомасць нейкім чынам, так, гэта беларускі тэкст. Ведаеш, я з табой згодна і лічу, што нават калі прыходзіцца нейкіх аўтараў з кімсьці яшчэ дзяліць, мы ўсё роўна можам сказаць, што гэты аўтар наш, і там крыху яшчэ чысці, ці не крыху. Але ўсё роўна увогуле добра, мне падаецца, што культура так устроена, што адзін і той жа пісьменнік можа належаць да розных культураў, асабліва ва ўмовах, калі беларусы раскіданыя вельмі моцна па свеце. Ну, гэта, мне здаецца, увогуле такі комплекс уласнай непаўнавартаснасці, да? Што нам неяк няёмка прэтэндаваць на нешта, і нам прасцей аддаць сваё, абы да нас не выказвалі нейкіх прэтэнзій і гэтак далей. Сталая, дарослая культура нікому нічога не павінна даказваць. Мне здаецца, што адна з самых вялікіх праблем нашай літаратуры і нашай гісторыі заключаецца ў тым, што мы ўвесь час глядзім на сябе чужымі вачыма і ацэньваем тое, што ў нас ёсць пазіцыі чужой культуры, якая ніколі гэтым не цікавілася. І наша сталенне пачнецца ў момант, калі мы перастанем гэтым займацца. Ведаеш, я таксама заўважала і да літаратараў, і да музыкаў часта, каб знайсці прыхільнасць у саміх беларусаў, каб самі беларусы сказалі: вау, ты робіш класна, пішаш класна, трэба... Каб нехта іншы пахваліў. Так, да. За мяжы, там, Еўропы, Амерыкі. І мне падаецца, вось это тое таксама, пра што ты кажаш зараз. Таму Дунін Марцінкевіч, пісаў ён па-польску ці пісаў ён па-беларуску, гэта беларускі пісьменнік. Бо ён жыў у Беларусі, адлюстроўваў тую сітуацыю, у якой Беларусь у 19 стагоддзя знаходзілася, калі беларуская эліта размаўляла па-польску. Хачу табе задаць адно пытанне па ідыліі. Да? Мы сёння абмяркоўваем ідылію і пінскую шляхту. Там на пачатку распавядаецца, што ляціць нейкая камета. І я так думала, гэта параўнанне гэтага пана з гэтай каметай, што ён як бы спяшаецца, ці гэта рэальнае адлюстраванне на той момант нейкай астранамічнай з'явы, якую там все чакалі, пра якую все размаўлялі, таму што нейкай развязкі я не знайшла ў канцы, прылецела эта камета. Ці што гэта з ёй здарылася? Мне здаецца, што гэта жарт проста. Мы можам, вядома, там замовіць у астролага карту зорнага неба, бо мы ведаем,
час дзеяння гэтай п'есы ён указваецца і адпаведна можна паглядзець, што там адбывалася на небе, але мне здаецца, што гэта гульня з такімі эсхаталагічнымі чаканнямі нашымі, бо мы ўвесь час чакаем канца свету. І вось ён, калі начальство приехала, канец свету, калі пан вяртаецца, гэта канец свету, гэта ляціць камета, давайте, як у тым фільме, паглядзім наверх і зацэнім, як яно там, што адбываецца. Ну, бачыш, яны ў ідыліі ўсё ж такі вырашылі паглядзець наверх і нават штосьці зрабіць. Калі ось Юлія, адна з гераінь п'есы, прытварылася сялянкай. О, я зараз раскажу одну штуку, з якой угарнула, калі там было напісана, вот Юлія, дачка Дабровіча, адна рэчытатывам. І ідзе тэкст, і ў маёй галаве гэта гучыць, тыпу, зараз зачитаю. Ой, думкі, ой, мары дзіцячага веку, шмат будзеце чараў душы чалавека. І я такая думаю, блін, чаму зараз слово рэчытатыў, яно, ну, вось такога значэння, а раней яно, напэўна, як гэта гучала? Просто калі яна прамаўляе гэта. Ну, ты можаш сабе ўявіць гэта, як яно гучала, калі уявіш сабе аперету. Калі арыі мяжуюцца з прамовамі, вот ідылія альбо сялянка, яна выглядала больш-менш такім чынам. Ну, увогуле, сюжэт там звязваецца на тым, што прыязджае пан, усе яго чакаюць, ёсць злы камісар, якога ніхто не любіць, і ўсе думаюць, скардзяцца на гэтага злого камісара ці не. І пры гэтым вось ёсць Юлія, якая вырашае пана заахвоціць застацца ў Беларусі, каб ён больш там не раз'язджаў па сваіх хранцах замежжах і быў са сваімі сялянамі, любіў, клапаціўся. Я, канешне, зразумела, чаму гэта называецца ідылія, тому што гэта ўсё настолькі неверагодна гучыць, нереалістычна для таго часу, нават для гэтага, але, канешне, у параўнанні, напрыклад, з Купалам, у якім я эмацыйным стане была пасля прачытання ўсіх гэтых п'ес, я парадавалась і падумала, што я б з задавальненнем пераглядзела гэта на сцэне, асабліва там ёсць шмат спеваў, там нейкіх, дзе яны павінны танчыць па сцэнары, і мне падаецца, што гэта вельмі відовішчна і вельмі добра адлюстроўвае ўсё роўна нават з гэтым супер-хэпі-эндам частку нашай культуры. Ну, гэта, апрача ўсяго іншага, адлюстроўвае і такую асветніцкую тэндэнцыю, якая была ў Дуніна Марцінкевіча, ну, прынамсі, у раннія часы, на раннім этапе ягонай творчасці, бо адкуль растуць ногі ва ўсяго гэтага. Тут вельмі дзіўная такая канцэпцыя з аднаго боку дзяржавы і ўяўленняў пра ўладу, што вот ёсць добры народ, ёсць недзе там добры пан, а нешта ідзе не так. І гэтае нешта ідзе не так, таму што канал сувязі парушаны, бо ёсць нейкая сярэдняя такая праслоечка кшталту камісара, да, якая робіць усе гэтыя брыдкія штукі, але калі пан пра гэта даведаецца, то наступіць мір, дружба і жвачка. І, уласна, як выправіць сітуацыю? Як бачыцца Дуніну Марцінкевічу, як прадстаўніку свайго стагоддзя, як аўтару, які тапіў за сентыменталізм у сваіх тэкстах, як яму бачыцца выпраўленне сітуацыі эвалюцыйным шляхам, шляхам адукацыі. З аднаго боку адукацыі сялянства, бо сялянства гэта такія натуральныя людзі. Яны не сапсаваныя цывілізацыяй і вось гэтымі французскімі вустрыцамі, яны жывуць на ўлонні прыроды, у іх прыгожыя пачуцці, яны прыгожа спяваюць хорам. І ёсць недзе там вот гэты вышэйшы клас, гэтая самая шляхта, якая не бачыць натуральнасці гэтых людзей і за людзей іх, у прынцыпе, не ўспрымае. І калі яны, вось гэтая шляхта, гэты пан, пачне ставіцца да сваіх сялян як да родных дзяцей, надыдзе шчасце і ідылія. А для таго, каб ён пачаў да іх так ставіцца, трэба яго адукаваць. Інструмент выбраны вельмі такі практычны, каханне. Да? Юлія яго просто інтрыгу развязвае, да? Падманвае для таго, каб закахаць у сябе і каб ён полюбіў сваіх сялян, застаўся тут і быў для іх родны бацька. І, уласна, кароль Лятальскі у нейкі момант да гэтага ўсяго прыходзіць, да таго, што гэтае лепшае месца на зямлі, вось, месца прыроднае, тут яго дзетачкі, вот гэтыя сяляне, і ён мусіць тут застацца, безумоўна, і быць для іх родным бацькам. Ведаеш, нават у гэтай ўсё роўна хэпі-энднай п'есе Дунін Марцінкевіч, як мне падаецца, уздымае ўсё роўна такія важныя пытанні, якія існавалі пра вось гэтую няроўнасць. Нават калі ён там, галоўны герой, пан кароль,
думае пра тое, каб зрабіць уже прапанову дзяўчыне, ён кажа: чаму ж ты не радзілася роўную мне? І гэта так гучыць, мне падаецца, крыўдна у тых варунках, што ён там думае пра каханне, і ўсё роўна гэтая думка вось яна ў яго ў галаве. Ён нават выказвае, ну, твар. Яна прыгонная. Так. Мы мусім памятаць адну простую штуку, калі была пастаўлена на сцэне мінскага гарадскога тэатра «Ідылія», яна была пастаўлена ў краіне, дзе існавала рабства. Вось і ўсё. І, ўласна, сяляне, якіх Дунін Марцінкевіч прывёз на гэтую сцэну, якія выступалі ў хоры, яны былі людзьмі, пазбаўленымі асабістай свабоды. Яны былі прыгоннымі. І гэта, ну, адзнака часу. Мы мусім пра гэта памятаць і мусім памятаць, калі ацэньваем нейкім чынам беларускую ментальнасць, беларускі светапогляд, памятаць пра гэта, што менш за 2 стагоддзі таму это недзе наша пра-пра-пра, так? Большасць нашых продкаў былі рабамі. Ну так, бачыш, але ён гэтым сваім добрым фіналам вырашае гэтае пытанне. Быццам бы, што гэта магчыма, вось паверце, паглядзіце, пачытайце. Ну, вельмі утапічная такая штука, Конечно. але ён стварае гэтую мадэль. Яму вельмі хочацца, Так. каб гэта адбылося, каб гэта сыграла. Вось гэта вельмі правільнае слова мадэль, і калі мы размаўлялі пра Багушевіча як праграміста далейшай літаратуры беларускай, то мне падаецца, што Дунін Марцінкевіч спрабуе запраграмаваць будучыню, выкарыстоўваючы вот такія пазітыўныя вібрацыі і пазітыўныя канцоўкі. Але памятаем, да, што ў прадмове да смыка беларускага з пазіцыі сялянскай гэта ацэньваецца як здзек, як смехам з нашага брата напісанае. Бо калі ты алендарка, а табе распавядаю, што ты тут в хорі сустракаеш Караля Лятальскага, ну, як бы это не мае ніякага дачынення да рэчаіснасці. Ну, вось бачыш, мы зноў вяртаемся, што гэта чаканне, не рэальнасць. Ну, пытанне проста, чым павінна займацца літаратура, ці асэнсаваннем рэчаіснасці і працай з рэальнымі праблемамі, ці канструяваннем мадэляў і стварэннем такога міфа, які ў нейкі момант ажыццявіцца, і мы будзем шчаслівыя ва ўсім. Але мне падаецца, што такое рознае павінна быць. То бок павінна быць і штосьці жестачайшае, і штосьці такое сентыментальна-рамантычнае. Ну, як і зараз, ёсць розная літаратура. Там ёсць белетрыстыка, там нейкія раманы, такіх мяккіх вокладках. І ўсё роўна, ну, людзі гэта спажываюць і знаходзяць у гэтым нейкую палёгку і штосьці для сябе, бавяць час. Цікава, што новая беларуская літаратура пачынаецца менавіта з гэтага, да? З гэтых вадывіляў, стэндапчыкаў і харавых выкананняў. Для таго, каб дарасці пасля да больш такіх сур'ёзных рэчаў, мне вот вельмі цікава у гэтым сэнсе, якая была мэтавая аўдыторыя. Да? Хто сядзеў у гэтым мінскім гарадскім тэатры і каму гэта паказвалі. Да? То бок на каго гэта гісторыя была арыентаваная, бо яўна не на сялянства. Можа быць, на мяшчан альбо тых жа самых паноў, якія маглі прыйсці ў тэатр, натхніцца і убачыць у людзях, якія ад цябе наўпрост залежаць, людзей, а не функцыі альбо там інструменты нейкія. Ну, тады гэта таксама добрая мэта такой літаратуры і твораў Дуніна Марцінкевіча. Я яшчэ хацела дадаць вось пра тое, што мы размаўлялі замежнае беларускае, як гэта ўспрымаецца самімі беларусамі, якраз у гэтай п'есе падкрэсліваецца, што для пана беларускае гэта ўсё такое фе-фе-фе, а ўсё заморскае, французскае, там еўрапейскае гэта там шык, хараство, цуд. І адкуль увогуле гэта пайшло? Мне у гэтым менавіта творы так зноў зачапіла гэта думка, вось чаму беларусы яшчэ ў тыя часы, от з тых часоў і дагэтуль настолькі адрынаюць, ну, многія, да, не кажу, што ўсе, сваё беларускае, што яно быццам бы горшае за штосьці еўрапейскае. Ну, глядзі, нам зноў патрэбен псіхолог. Все-таки падкаст з псіхолагам гэта сама тое. Мне здаецца, што ўсё вынікае з таго, што мы знаходзімся псіхалагічна ў пазіцыі дзіцяці. Мы яшчэ маленькія, а дзіцяці трэба, каб яго пахвалілі. Каб з'явіўся дарослы тата ці дарослы мама, і ён ацаніў твае паводзіны, пахваліў цябе, і тады у свеце ўсё ў парадку, і тады ты малайчынка, і тады можна жыць далей, і дзень прыйдзе новы, і гэтак далей. То бок гэта вельмі такая дзіцячая пазіцыя.
І мы ўсе такія ўнутраныя дзеці, якія ўсё чакаюць, каб нехта дарослы нас блаславіў. І гэта якраз вяртае да таго тэзісу, пра які мы казалі, што нам трэба прызнанне культурных дзеячоў адкульсьці звонку. Ну, тых самых дарослых. Дарослых. Са старажытнай якой-небудзь культурай, дзе-небудзь, ну, французы падыдуць, нармальна ў іх там все, да? Альбо, ну, Бог з імі, хай рускія будуць, альбо хоць хто-небудзь. І калі яны прызналі, то ўсё, тады можна ўздыхнуць палёгкай і сказаць, ну, ідзі ка мне абніму. Карацей, нам трэба рэальна кансультацыі псіхолага, каб ён нам паведаміў, калі нас не пахваляць, што будзе далей і як з гэтага вырульцца. Будзе многа дзіцячых комплексаў. Нам трэба працаваць над самаацэнкай. Слухай, мне ўвогуле падаецца, што у Дуніна Марцінкевіча было добрае пачуццё гумару. І я ў некаторых момантах рагатала ў голас ці фыркала, калі, напрыклад, Ян, які слуга пана, паплечнік яго, падкатваў да Юлі і там прызнаваўся ёй каханні там такімі прыгожымі словамі. І яна казала на гэта ўсё там 3 старонкі ці колькі гэтых песнапенняў, рамансаў, серенад. Дзякую. І на 3-й раз, калі яна гэта казала, я рэальна ўжо рагатала ў голас. І яшчэ я хацела цябе запытаць, як у філолага, таму што я, в прынцыпе, канешне, па сэнсе зразумела. Там была такая цікавостка, калі ў канцы яны ўсе сустрэліся, калі Юля іх усіх сабрала такім хітрым чынам. І камісар таксама да яе заліцаўся і прыйшоў быццам... А была там у яго, правда, такая вот фішачка, што вот гэтыя старыя пердуны чапляюцца да маладых дзевак. Ой, гэта асобная тэма, і яна, напэўна, больш раскрываецца ў пінскай шляхце, але тут таксама. Рэальна, чалавеку 50-60 гадоў, але ён такі сабе ўпэўнены, з такой высокай самаацэнкай. Можа быць, это крызіс сярэдняга ўзросту. Я не ведаю, да, псіхолагі, калі ласка. Help, напішыце ў каментах, што гэта можа быць. І ён як бы заліцаецца вось да маладой дзяўчыны, яна там яго крыху падманвае, хітрыць, і жонка камісара прыходзіць да камісара на гэтае спатканне. Нават не залёта, это харасмент, бо яна ж прыгонная, яна нібыта яму падпарадкоўваецца. Дакладна. І прыходзіць Уршуля, жонка камісара, і дастае з фартуха дысцыпліну і пачынае лупіць камісара. І я думаю, што такое дысцыпліна? Нагугліла? Не. Знайшла ў каментарах? Не. Ёсць у каментарах да збору твораў Дуніна Марцінкевіча тлумачэнне гэтага слова. Прывядзём словы іншага класіка. А як навука пойдзе туга, паможа бацькава папруга. Ну вось як бы падгоне там, да, бацькава папруга. Дысцыпліна — гэта рэмень. Яна там вельмі камедыйна разбіраецца з мужам, здраднікам пры дапамозе такога прадмета. Наводзіць дысцыпліну. Зразумела. Карацей, это яшчэ і гвалт з боку жанчыны дачынення. Але, ён жа спрабаваў ёй здрадзіць. Карацей, апраўданне гэтага сямейнага гвалту. Да, серыялы, інтрыгі. Вот на якое-небудзь там суботні вечар з Малахавым это цалкам бы пасавала. Я сабе вельмі магу уявіць якую-небудзь такую праграму по ТВ, куды вот собрали вот это вот все. Да, и Навум пришел, да, это было б вельмі відовішна, мне здаецца. Сярэднестатыстычнаму зайшло б гледачу. Ведаеш, мне падаецца, было б цікава паглядзець на гэтую п'есу ў стылі арт-хаус, вось з гэтымі ўсімі такімі пакручастым сюжэтам і всякімі пераапрананнямі, і як все гэта адбывалася, я б паглядзела такое. Дунін Марцінкевіч трошкі спазняецца, таму што гэта такая агульная тэндэнцыя еўрапейскага тэатру. Было такое паняцце, як добра зробленыя п'есы, яны былі вельмі папулярны ў еўрапейскіх тэатрах, вось гэтыя вадывілі з пакручастымі інтрыгамі, з мезальянсамі, каханнямі і гэтак далей. І беларускі тэатр, каб прывабіць свайго гледача, каб яго зацікавіць нейкім чынам тым, што, господзі, выходзяць людзі па-беларуску ў Беларусі са сцэны, нешта гавораць. Ён пачынае вось гэтых самых хадавых нейкіх прыёмаў. Вадывільных, оперных, аперэтных. З камедыі ён пачынаецца. Слухай, а пінская шляхта, яна падыходзіць па жанры камедыя? Ці ўсё ж такі нейкі іншы жанр? Яна і так, і не, бо гэта вадывіль.
як і ідылія опера, але ў любым разе ёсць гэтыя спевы, танцы і гэтак далей. Як у паўлінцы ёсць спевы, танцы і гэтак далей. Тут ёсць вадывільны пачатак, але як і ў тутэйшых мы гаворым пра балючыя такія рэчы, і яны ўзмоцненыя фарсам. Это вельмі дзіўная такая штука. Я не до конца, шчыра кажучы, сама з сабой яшчэ дамовілася, як это ўспрымаць у беларускай прасторы, але мы пра важнае гаворым фарсам, перабольшваючы ўвесь час. Ну, то бок мы не можам перажыць нашай гісторыі, калі з сур'ёзным тварам да гэтага ўсяго падыходзіць, таму пачынаем перабольшваць, гіпербалізаваць і сыходзіць у фарс. І тут гэты фарс відавочны, да? Ведаеш, я чытала некаторыя артыкулы па псіхалогіі, і там гэта такая вось штука, такі прыём, гэта псіхалагічная абарона. Просто калі псіхіка не спраўляецца, яна вось пачынае такім чынам рэагаваць на такія рэчы. З нейкім гумарам, утрыраваннем, такой вось фарсам, як ты кажаш. Ну, гэта такі смех на мяжы з істэрыкай, да? Калі ў цябе нервовы зрыў, але ты яшчэ не да канца сарваўся. А это правда, што пінскую шляхту напісаў не Дунін Марцінкевіч? Гэта пытанне, з нагоды якога ўжо каля 3 дзесяцігоддзяў вядуцца рознага кшталту дыскусіі. Што мы пра гэта ведаем? Гэта тэкст, які быў надрукаваны ўпершыню толькі ў 1918 годзе. Ну, то бок лічы праз 50 гадоў пасля таго, як ён быў напісаны. Тое, што мы чытаем у школе, гэта пераклад. Бо ў арыгінале, лічыцца ці лічылася, што пінская шляхта была лагічна напісана на пінскай гаворцы. Тэкст, які мы чытаем, гэта тэкст, які пераклаў Язэп Лёсік, а пасля яшчэ Купала падрэдагаваў, то бок там многа хто таптаўся ў гэтым тэксце, апрача Дуніна Марцінкевіча. І, уласна, тэкст, які з'яўляецца ў вельмі дзіўны час, да? Вот толькі-толькі адбылося паўстанне Каліноўскага. Паўстанне, у якім шляхта вельмі пацярпела, бо гэта было апошняе шляхецкае паўстанне. Да? Страшная рэакцыя пачынаецца, калі жанчынам забаронена насіць чорнае, каб не выяўляць сваю жалобу. Любімая дачка Дуніна Марцінкевіча ўжо ў Сібіры. І для яго гэта не проста там параза нейкай ідэі. Гэта тое, што наўпрост тычыцца яго ўласнай сям'і, яго дзіцяці. І пасля ўсяго гэтага ён піша страшны, з'едлівы, жахлівы тэкст пра шляхту. Чытаючы гэты тэкст, не хочаш быць шляхцюком, не хочаш на гэта арыентавацца. І гэта само па сабе вельмі такая дзіўная штука. Калі вяртацца да пытання, ці напісаў гэтую п'есу Вінцэнт Дунін Марцінкевіч, ці як у некаторых артыкулах называюць гэтага аўтара нейкі інкогніта, трэба разумець некалькі аргументаў, некалькі рэчаў такіх. Мы маем справу з рукапіснай літаратурай. Выдаць беларускую кніжку ў часы, калі пішацца пінская шляхта, ўжо немагчыма. Факты. Давайце па фактах. Ёсць аўтограф. Ёсць ці быў рукапіс гэтага тэксту, напісаны рукой Дуніна Марцінкевіча. Больш за тое, праводзілася крыміналагічная экспертыза гэтага рукапісу, было вызначана, што так, гэта рука Дуніна Марцінкевіча. Доказ? Дык вось, адзін з аргументаў людзей, даследчыкаў, якія лічаць, што Дунін Марцінкевіч не быў аўтарам пінскай шляхты, зводзіцца да таго, што ён нідзе не называў сябе аўтарам гэтага тэксту, але па змесце гэтага тэксту можна зразумець, чаму ён не прызнаваўся ў аўтарстве. Ужо пасля смерці Дуніна Марцінкевіча, калі сям'я апынулася дастаткова такім складаным эканамічным становішчы, і яны прадавалі яго паперы, прапануючы гэты рукапіс, называла гэты тэкст тэкстам, напісаным яе бацькам, што таксама аргумент. Вернемся зноў жа да аргументаў. Тэкст напісаны на пінскай гаворцы. І калі задумацца, Дунін Марцінкевіч не ведаў гэтай гаворкі. Я таксама ён там пад Бабруйскам дусіў. І як можна напісаць тэкст, калі ты не ведаеш мовы, на якой напісаны гэты тэкст. Але людзі, якія ведаюць пінскую гаворку, гавораць пра што? Што ён-то не напісаны на пінскай гаворцы, што гэта была стылізацыя, імітацыя палескай гаворкі, то бок гэта не мова, якую ён чуў вакол сябе, ён так яе сабе прыдумаў, ён стылізаваў гэтую мову пінскай шляхты. Узнікае резоннае пытанне, навошта так замарочвацца? Што там, этой шляхты не было пад Бабруйскам, навошта нам спатрэбілася пінская шляхта? І тут мы мусім звярнуцца да абставінаў часу.
Адзін з аргументаў даследчыкаў, якія лічаць, што Дунін Марцінкевіч не меў дачынення да пінскай шляхты, зводзіцца да таго, што Дунін Марцінкевіч пісаў свае рукапісы лацінкай, а даступны нам рукапіс пінскай шляхты напісаны кірыліцай. Ну, маўляў, як ён там эту графічную сістэму памяняў. Але памяняліся абставіны. У нейкі момант улады расійскай імперыі вырашылі, што как бы вот эти п'есы па-беларуску, якія пачалі ўзнікаць, ствараюць нам такую ж праблему, як ва ўкраіне. І імператар Александр II сказаў, што нам вот как бы яшчэ адной гаворкі, яшчэ адной нацыянальнасці тут не трэба, нам маларосаў хопіць. І забараніў усе гэтыя справы. То бок выдаваць рукапісы лацінкай па-беларуску, кнігі лацінкай па-беларуску было ўжо немагчыма, а вот па-украінску яшчэ магчыма. І можа быць, як бы Дунін Марцінкевіч падстройваўся, маючы класны маркетынгавы талент, да таго, каб у нейкі момант гэты рукапіс выдаць, але выдаць яго нібыта за украінскі і такім чынам мець магчымасць надрукаваць. Боже, я заблыталась. Так ты хочаш упэўніць ці не упэўніць, што гэта ўсё ж такі рукапіс Дуніна Марцінкевіча ці не, атрымліваецца? Мы пра гэта ніколі не даведаемся, мне здаецца, але гэта не змяншае важнасці гэтага тэксту. Хочу прывесці адну цытатку, якая належала цэнзару, які вывучаў гэты рукапіс. Подобное произведение, в коем в неприглядном свете выставляется личность должностного лица, станового пристава, который к тому же именуется наияснейшей короной, вряд ли удобно помещать в каком-либо издании, а в особенности в таком, которое предназначается для распространения в среде местного населения. Тут по этой цитате приукраснае ўсё, і ёсць тлумачэнне, чаму Дунін Марцінкевіч не мог себе з гэтым рукапісам звязваць. Наўпрост. Увогуле, у пінскай шляхце, мне падаецца, усе персанажы паказаныя з кепскага боку. Это фарс. Там не можа быць па-іншаму. Калі прывыкаеш чытаць штосьці, дзе там ёсць добрыя героі, там станоўчыя, там кепскія. І тут я, шчыра кажучы, чытала і не разумела, за каго мне перажываць, таму што, па сутнасці, мне не было шкада нікога у гэтай сітуацыі. Ну, амаль што. А тыя, каго шкада, загінулі ў паўстанні. Ну, і Дунін Марцінкевіч у гэтым тэксце раздае ляшчоў тым, хто застаўся. Магчыма. Бо калі яны засталіся, яны баязліўцы. Калі яны засталіся, то гэта эліта, якая нібыта прэтэндуе на эліту, да, на гэтае званне і канфлікт асноўны там пачынаецца з таго, што нехта некага назваў мужиком, да, то бок адмовіў яму у гэтай прыналежнасці да эліты. Але калі чытаць уважліва, то што атрымліваецца? Што гэта эліта, якая ставіць крыжыкі. Яны падпісваюцца крыжыкамі, да, то бок яны непісьменныя людзі, якім можна лёгка заціраць, як Дунін Марцінкевіч гэтай геральдычнай камісіі заціраў, што ён Дунін, да? Так заціраць пра тое, што вот указом ее императорского величества Екатерины II в 1902 году, да? Там адбываецца тое і тое. Бо там з датамі такая дзікая свістапляска абсалютна, да? 49 верасня мы з вами прымаем гэты указ. Але мы гаворым пра эліту, якая гэта ўсё успрымае як дадзенасць, бо яно сыходзіць ад улады. Я, напэўна, крыху нагадаю сюжэт, каб было больш зразумела, пра што мы кажам. Завязка гэтай п'есы ў тым, што пасварыліся два шляхціца, адзін аднаго быццам бы назваў мужиком, другому гэта данеслі, яны пабіліся і вырашылі паклікаць суддзю на яснейшую карону. Праблема ў тым, што гэта вельмі дзіўны зварот, бо так можна было звярнуцца толькі да манаршай асобы. Але яны так баяцца дробненькага чыноўнічка, што ён для іх, вось гэты залётны какой-то там прыстаў, да, нейкі там Кручкоў з Пісулькіным, да, Дон Кіхот і Санчо Панса, яны найяснейшая карона. Але я настолькі здзівілася, ці гэта у іх была такая набітая рука, то бок яны гэта шмат разоў рабілі. Ну, пасля ў канцы аказалася, што так. Наколькі вось гэтая прадпрымальніцкая жылка ў чыноўнікаў садраць усе капейкі, усе рублі з тых, хто быў сведкам гэтай бойкі за тое, што яны яе бачылі і не спынілі, і з тых, хто не быў сведкам гэтай бойкі за тое, што, ну, як бы яны не бачылі і не спынілі. І там пасля за нейкую паперу трэба было заплаціць, яшчэ за штосьці заплаціць. І, ну, я гэта вот всё чытаю
і думаю, не, ну які от як чалавек добра уладкаваўся вот на гэтай сваёй пасадзе. І пры гэтым, ну чаму нікому не прыходзіць у галаву, ну гэта фарс, да, это высмейванне такое Дунін Марцінкевічам про тое, што можна ж неяк было самім разабрацца ў гэтым, ну взяць якога-небудзь іншага суседа, не знаю, ці самім медыятара, скраммайстра, не знаю, як гэта яшчэ называецца, каб не плаціць столькі грошай. Але вось у канцы, калі Кручкоў іншаму шляхціцу кажа, што вось той іншы назваў цябе мужиком, яны зноў пачынаюць біцца, і я разумею, што гэта такое... Яны безнадзейныя. Да, замкнёнае кола, якое не ведаю, калі яно зможа разамкнуцца. І якім чынам. Але пры гэтым з той сітуацыі, якую ты апісала, у нашу размову прыходзіць галоўны герой гэтай п'есы, а галоўны герой гэтай п'есы страх. Страх чалавека перад дзяржаўнай сістэмай. Бо ўсё, што там адбываецца, яно адбываецца праз страх. Страх і няведанне. Да, няведанне законаў, няведанне сваіх правоў, сваіх магчымасцяў. І гэта вельмі зручная для дзяржаўнай сістэмы штука. Трымаць вось гэтых людзей з іх гонарам і гэтак далей у такім вот становішчы. Калі яны гатовыя плаціць і гатовыя маўчаць пры гэтым, бо яны баяцца. Мне падаецца яшчэ тут, ну, я не магу, конечно, судзіць вось гэтыя званні, статусы, там, мужик, шляхціц. Ну, калі ты быў мужиком, ну так і што? Ну, назвалі цябе мужик. Ну, ты ж калісьці ім быў, і гэта ўсё роўна ў цябе засталося. Тыпу, чаму ты так рэагуеш, калі там невядома хто можа быць п'яны, так вот сказаў на цябе. Ну, у маёй галаве сучаснай гэта неяк складана укладаецца. А гэтая п'еса ўвогуле вельмі цікава з пазіцыі сучаснага грамадства і сучаснага светапогляду перачытваць. Адно гэта жонка, хрэн табе ў вочы, чаго вартая, да? Ну, это просто жахліва, што адбываецца. Але тым не менш, што мы можам адзначыць, што ўсё памянялася. І здаецца, што гэтыя героі безнадзейныя, але не прайшло і 2 стагоддзя, а ў нашай свядомасці, ну, ўжо значны прагрэс. І ты бачыш ненармальнасць сітуацыі.